Пачнем ад пачатку. Што азначаюць літары ЛГБТК? ЛГБТК+ гэта не проста набор літар, гэта абрэвіатура, якая выкарыстоўваецца для абазначэння супольнасці людзей. Паняцце выкарыстоўваецца з 1990-х гадоў і ёсць адаптацыяй абрэвіатуры ЛГБ, якая ў сярэдзіне канцы 1980-х гадоў стала замяняць выраз гей-супольнасць, наконт якога было меркаванне, што словазлучэнне не прадстаўляе ўсіх, хто не з'яўляецца гетэрасексуальнымі. Л – гэта лесбіянкі, Г – геі, Б – бісексуальныя асобы, Т – трансгендерныя асобы, К – квір. Сімвал плюс паказвае на ўсю разнастайнасць сексуальных арыентацый і гендерных ідэнтычнасцяў, якія таксама тут ёсць. Яна можа ўжывацца не толькі да лесбіянак, геяў, бісексуальных і трансгендерных асобаў, а да ўсіх іншых. Для таго, каб прызнаць гэтае ўключэнне, з 1996 года абрэвіатура дадае літару К для тых, хто ідэнтыфікуе сябе як квір альбо сумняецца ў сваёй сексуальнай ідэнтычнасці, ад ангельскага questioning. З 1999 года інтэрсексуальныя асобы прапаноўваюць абрэвіатуру ЛГБТКІ. У канцы таксама можа дадавацца А ў значэнні асексуалы і П ў значэнні пансексуалы. Але звычайна ўжываюць абрэвіатуру ЛГБТК+, каб ахапіць спектр гендера і сексуальнасці.